Вы узгадалі пра Паўла Северынца. І я хачу вы сказалі, што ён нацыянальны лідар. А скажыце, калі ласка, як вы ставіцеся да таго, што ён падтрымлівае анархіста дзядка, который займаўся грумінгам 10 год назад і быў э, у адносінах з дзяўчынай са школьніцай, будучы дарослым мужчынай, который быў яе старшы за 2 гады. І Павел Севярынец яго адкрыта падтрымлівае ў сваім тэлеграм-канале, кажа, што гэта типа столб рэвалюцыі беларускай, годны чалавек, баец. А, я з задавальненнем адкажу гэтае пытанне, таму што мой асобны трыгер гэта наша Маша прарасійская, прабачце, не буду зараз мацюкацца, мабыць, нас дзеці будуць глядзець. І мне гэта кардынальна і увогуле катэгарычна не падабаецца. Але Павел Севярынец дасведчаны палітык. Ну, вось зноўку Міша можа пацвердзіць, што ў размовах з яго камандай я часта кажу пра тое, што я не ведаю, якой план абраў Павел, таму што ён даволі крэатыўны, ён дасведчаны палітык, і паверце мне, плошча 2020 не склалася бы без Паўла Севярынца, і што ён зараз робіць, я не падтрымліваю. Вось я асабіста Хелен Мінскі, я не падтрымліваю, але ведаючы досвед Паўла і розум Паўла і веру Паўла ў Беларусь, я спадзяюся, што гэта проста яго план. А калі гэта не так, ну, будзе адно з большых расчараванняў у маіх жыцці. Я спадзяюся, што Севярынец такі не такі. План падтрымліваць грумера